Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і гэтае абмеркаванне мы сёння пачынаем з нашим гостцем, сябрам вольнай Беларусі, кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павлом Усавым. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, давайте пачнем з інфармацыі, якая з'явілася учора позна вечарам і нарабіла досыць шмат шуму, хоць потым, правда, яе паспрабавалі прадстаўнікі офісу Ціхановскай у выглядзе Дзяніса Кучынскага, ну как бы трошку спусціць на тармазах, кажучы, што не так зразумелі там ці не так пададзена была інфармацыя, але Reuters, спасылаючыся там на словы Ціхановскай, паведаміў, што вызваленне беларускіх палітвязняў адкладаецца на некаторы час. З улікам той інфармацыі, якая пазней з'явілася ад Кучынскага, але з улікам гэтай інфармацыі і таго, што мы назіраем, а назіраем мы адсутнасць візітаў Коўла ў Мінск, што вы думаеце наконт усяго этого? Так, як і вы падалі ў назве сённяшняй размовы, што big deal, ён па сутнасці, як мне падаецца, зайшоў у тупік той падыход, які паспрабаваў выкарыстаць на пачатку паспяхова Трамп і ягоная адміністрацыя ў дачыненні да рэжыму Лукашенка. Відавочна, што ён сябе вычарпаў, бо той самы такі пік гэтай дамовы, гэта не толькі той факт, што была вызвалена даволі вялікая група палітычных вязняў у апошні час, у некалькі месяцаў назад, а менавіта той абмен, які стаўся у мінулым месяцы, так званы шпіёнскі абмен на мяжы паміж Польшчай і Беларусю, у якім таксама быў абменены і Андрэй Пачобут. І як мы памятаем, вось гэта пытанне Андрэя Пачобута было важным у кантэксце паляпшэння адносінаў з Польшчай, і на гэта разлічваў таксама Лукашенка, як і на тое, што ўсё ж такі ў рэшце рэшт гэты big deal нейкім чынам адаб'ецца на паляпшэнні палітычных стасункаў, зносінаў з еўрапейскімі краінамі, ну а таксама з Польшчай і Літвой. У тым больш, што і адміністрацыя Трампа абяцала адкрыццё калідораў для транзіту калійных угнаенняў праз порты у той жа Клайпедзе у Літве. Ну і ацяпленне дыпламатычных зносінаў таксама чакалася. Ну, прынамсі, мы так закладаем, бо інакш які сэнс Лукашенка быў гандляваць палітычнымі зняволенымі з Трампам, з ЗША, калі ён не разлічваў, што гэта, канешне, перавярне старонку і адкрые новыя магчымасці для суадносінаў палітычных, эканамічных, дыпламатычных, ну, няхай не на тым узроўні, які гэта быў да 2020 году, ну, прынамсі, трошкі прыбліжаны да гэтага, калі пачнуць з эканамічнага рэальнага сектару здымаць санкцыі, магчыма, вернецца у 100% праца амбасадаў заходніх, палепшыцца сітуацыя, канешне, гэта хутчэй нашыя чаканні, чым жаданні Лукашенка, калі палепшыцца сітуацыя з атрыманнем візаў для беларусаў, бо зараз тое, што адбываецца ў амбасадах і тое, пра што прыходзіцца беларусам праходзіць, каб адкрыць простыя візы ў Шэнген, ну, гэта, канешне, дайшло да абсурда, калі мы кажам пра тое, што Захад для беларусаў робіць шмат. А пытанне візаў на сённяшні момант гэта самае крытычнае і балючае пытанне. Таксама і пытанне для адкрыцця візаў, атрымання візаў у Польшчу, я ўжо не кажу пра Літву. Але гэта былі ўжо такія нашыя грамадскай супольнасці чаканні, што ўсё ж такі нейкім чынам лібералізуецца адносіны да беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі. Усё гэтага у практычным сэнсе для Лукашенка не адбылося. Але, спадар Павел, я просто по ходу удакладнюся. Але калі мы бачым, што пайшоў працэс з Трампам, што ўжо ЗША, ну, как бы дае намёкі, ну, той же самой Літве, што давайте подумайте, каб вот пусціць. І ў гэты час
логіка якая дзеяння ў Лукашэнкі, што а я тут на вас яшчэ націсну сваімі вот этими метэазондамі кантрабандай, вось гэтымі нейкімі там нелегаламі і ўсім іншым, каб вы там типа так, давайте, літоўцы, ну-ка паслухаліся Вашынгтона, што вам кажуць, замест таго, каб неяк спрабаваць лагодна это ўсё. Наконт зондаў то ўвогуле апошнім часам вельмі шмат пытанняў узнікае, наколькі з гэтымі зондамі звязаная непасрэдна дзейнасць палітычная ўладаў, калі ў той же Літве там некалькі тыдняў, хіба 2 тыдні таму арыштавана больш было за 30 чалавек, частка якіх былі супрацоўнікамі тых же самых літоўскіх спецслужбаў. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што хутчэй за ўсё і з беларускага боку, як мінімум спецслужбы былі да гэтага датычнага, але затрыманняў няма. Затрыманняў ў сэнсе таго, што трэба разабрацца перш за ўсё з карупцыяй унутры сваіх краінаў, каб проста знішчыць вогуле магчымасці нелегальнага правозу не толькі мігрантаў, але і сігарэт і іншых рэчаў. Канешне, гэта ўсё выкарыстоўваецца для гібриднага ўздзеяння, але гэта не выключае таго факту, што ўнутры саміх жа тых краінаў, якія становяцца ахвярамі вось такіх акцый, дзейнічаюць крымінальныя групы, якія проста выкарыстоўваюцца і тым же расейцамі і беларусамі, таму беларускімі спецслужбамі. Тут вы маеце рацыю, але як мы бачым, што гэта не трэба спрашчаць сітуацыю і рабіць, скажам, выключна ахвяраў з літоўцаў, калі самыя гэтыя крымінальныя групы там дзейнічаюць. Вернемся да пытання ўсё ж такі палітычных вязняў. Думаю, што так, з аднаго боку, там той факт, што Кол не прыехаў, хаця было запавядана ў траўні, што ён прыедзе і чакаецца вызвалення чарговай вялікай групы палітычных вязняў, відавочна, што не ўдалося Вашынгтону дасягнуць, скажам, тое, дзеля чаго адбываўся вось гэты першы абмен, што ўсё ж такі транзіт белкалію не будзе адбывацца праз Літву, не будзе адбывацца праз Польшчу, і фактычна няма што зараз прапанаваць Лукашенка. То бок заўсёды гэты біг-діл, гэта гульня, як бы цынічна гэта не гучала, гульня з абодвум з інтарэсамі, якіх забеспячэннем інтарэсаў двух бакоў. Лукашенка пайшоў, на ягоную думку, на вялікія саступкі, улічваючы тых статусных палітычных вязняў, якія былі вызвалены на працягу апошніх 6 месяцаў. Узамен, па сутнасці, сітуацыя для рэжыму, у палітычным сэнсе сітуацыя для эканомікі беларускай у аспекце санкцый, яна не змянілася, і мы бачым, што Еўразвяз не збіраецца змяняць свой падыход да Беларусі. Больш таго, рыхтуецца 21 пакет санкцый, у якім знову гаворка вядзецца пра зраўнянне Беларусі і Расіі. То бок няма ў дачыненні да Беларусі нават у санкцыйнай палітыцы нейкага іншага падыходу, выбарчага падыходу. Беларусь на сённяшні момант у светапоглядзе еўрапейскіх палітыкаў, у кантэксце іх палітыкі яна раўна Расіі. Яна зроўнена з Расіяй. Няма адмысловых асобных падыходаў і выключэнняў для Беларусі. А гэта вельмі небяспечна, бо фактычна еўрапейцы разглядаюць Беларусь як тую ж Чачню ці той же Татарстан, толькі яшчэ добра, што у вайскова-палітычным плане Украіна да канца не падыходзіць да Беларусі як да расійскага рэгіёну. І на маю думку, такі падыход ён правальны, бо Расія, бо Еўропа сваёй палітыкай, у якой адсутнічаюць выключэнні для Беларусі і для беларусаў, яна цалкам уганяе Беларусі, зроўнівае яе з Расіяй. Гэта, канешне, небяспечна. У сэнсе гуманітарным мы бачым, што тыя спадзяванні на змяншэнне рэпрэсій, на вызваленне большай часткі палітычных вязняў, яны на сённяшні дзень будуць нерэалізаваныя, людзі застануцца ў вязніцах, бо знову для Лукашенка гэта тая залатая акцыя, якой ён можа гандляваць з Захадам.
прынамсі спрабаваў гандляваць з адміністрацыяй Трампа. На сённяшні момант, яшчэ раз падкрэслю, Лукашенко не дасягнуў ніводнай палітычнай мэты, акрамя таго, што вось яго Трамп запрасіў, там звяртаўся да яго, як да шаноўнага прэзідэнта Беларусі, запрасіў яго да Вашынгтону. Думаю, што не выключаю, і хутчэй за ўсё яно так і ёсць у псіхалагічна-палітычным кантэксце. Даволі шмат на гэта мог паўплываць візіт Ціханаўскай ва ўкраіну. Бо ён, як мы разумеем, вельмі балюча ўспрымае ўсе такія крокі, дзе фактычна яго там статус прыніжаюць і паказваюць, што ён там фактычна не з'яўляецца ніякім ані прэзідэнтам, размаўляюць з апазіцыяй Ціханаўскай. Гэта таксама магло ў ідэалагічным сэнсе паўплываць на рашэнні Лукашенка, бо не трэба забывацца, што ў ягоным атачэнні ёсць радыкалы, так, якія лічаць, што ніякай там нават частковай адлігі не павінна быць, трэба давіць усё і ўсіх, бо паглядзі, тут яна раз'язджае, мы выпускаем, все роўна нічога не адбудзецца. Вот я просто выбачаюся, гаспадар Павел, як прыніжэнне і абразу Лукашенко можа ўспрымаць любы высокі візіт Ціханаўскай у такім выпадку. Украіна найбольш балючая асоба ў кантэксце таго, што гэта адбылося ў момант такога насычанай напружанасці, і заява Броўдзі, што там ужо 500 цэлей гатовыя для таго, каб запусціць дроны, што Беларусь рыхтуе нападзенне альбо з тэрыторыі Беларусі рыхтуецца нападзенне на Украіну, што вось адкрыццё другого фронта, гэта ўсё было ў кантэксце вось гэтага спіралі напружання, і прыезд Ціханаўскай ён укладаўся ў інфармацыйна-псіхалагічную ціск аперацыю, я лічу, якую праводзіў украінскі бок. І, канешне, калі ў кантэксце мы нібы там вядзем перамовы так з ЗША, а тут ужо на нас намагаюцца там запусціць дроны, то і пра якія там перамовы, пра якія кантакты можна казаць, трэба тады замарозіць, пакуль вы там не разбярэцеся, што для вас там Беларусі, хто для вас там Лукашенко, альбо партнёр, альбо вораг. Я лічу, што гэта вось найбольш такі верагоднае тлумачэнне, калі мы спрабуем патлумачыць пазіцыю Лукашенка, але ёсць яшчэ і амерыканская праблема, звязаная з тым, што пытанне Беларусі страціла для іх прыярытэт. Гэта з двумя прычынамі можа быць звязана. Перш за ўсё з тым, што адбываецца ў Іране, куды залезлі ЗША і не ведаюць, як з гэтай сітуацыі выйсці па паглыбленні эканамічнага і энергетычнага крызісу. І другі момант тое, што Трамп па сутнасці ўжо нічога не кажа пра вялікую здзелку з Пуцінам. Пра мірныя перамовы мы хіба на працягу апошняга месяца нічога не чулі. І наадварот... Мы чулі ад іншых яго віцэ-прэзідэнтаў, там таго ж самого, по-моему, Рубіо казаў пра тое, што мы ўжо выходзім. Так, мы ўжо выходзім, разбірайцеся самі, і фактычна пахвала, калі раней казалі пра тое, што ў украінцаў няма карт, чым гуляць, але апошнія паспяховыя дзеянні Кіева і стварэнне хвалі дронавых атак на перыферыю і на заплечча Расіі паказала, што карт якраз такі ва ўкраіне вельмі шмат, і яны працуюць вельмі добра. І апошні раз Рубіо таксама пра гэта ўзгадаў, што Украіна даволі паспяхова спраўляецца з задачамі, то бок фактычна ў такіх умовах, калі Расія перастала быць у вачах, магчыма, і Трампа, і як і Пуцін, магчыма, эліт амерыканскіх такім жудасным монстрам, якога яны спрабавалі зліпіць, ці шукалі нейкага партнерства ў аспекце рашэння праблем з Кітаем. Зараз гэта ўжо сышло з той ключавой павестцы, з якой Трамп прыходзіў на выбары. Зараз іх хвалююць іншыя праблемы. Таму і адпадае значэнне Беларусі ў спробах нейкім дадатковую гульню разгортваць з Пуцінам, магчыма, праз Менск.
То бок актуальнасць мірных перамоваў страціла сваю важкасць для амерыканцаў, ну і такім чынам страціла таксама сваё значэнне вось гэты беларускі трэк. Вось такія тры асноўныя, на маю думку, элементы, ну, якімі можна патлумачыць замарозку вось гэтага накірунку вялікай здзелкі. Ну вось наш глядач пад нікам Максім піша: чакаць ад Трампа нешта акрамя жадання наварыцца самая глупая памылка беларусаў. Вызвалілі частку людзей і дзякуй, астатнія нашы мары. Ну сапраўды, наколькі рэальна сітуацыя, што ну Ціхановская мы можем там как бы разважаць, што пакрыўдзіла Лукашенку, што не, а больш рэальна, як мне падаецца, можа я памыляюся, вот то, што вы сказалі наконт таго, што паколькі ўжо страціў цікавасць Трамп да вось гэта замірэння украінскага, а адпаведна патрэбу у Лукашенку, то і працэс пайшоў на спад. Гэта таксама можа быць, хаця, скажем, з усіх вось тых палітычных дзеянняў, якія рэалізоўвала адміністрацыя Трампа з самага моманту ягонага прыходу да ўлады, я ўжо там не кажу пра выкраданне Мадура, у кантэксце такога ўжо вялікай гульні, вызвалення палітычных вязняў, ну і таксама тых статусных палітычных вязняў, гэта было самае паспяховае палітычнае дасягненне адміністрацыі Трампа. Вось калі мы паглядзім у сектары, у Палестыне, у сектары Газа пытанне не вырашана, вайна працягваецца, яна перанеслася зараз у Ліван. Потым вайна ў Іране, якая павінна была скончыцца там Цегеран за 3 дні, она ўжо цягнецца больш за колькі там 3 месяцы і стварыла велізарныя глобальныя праблемы. Больш нідзе гэтае пытанне не вырашана. Ні ў воднай краіне у сэнсе вырашэння палітычных. Акрамя вось якраз такі вызваленне палітычных вязняў, гэта быў самы просты сцэнар, бо для Лукашенка дастаткова было вось якраз такі так званых запанак, так, з Белага дому, каб ён мог там на іх памяняць, як туземцы, золата сваё. Іншая справа, наколькі для амерыканцаў звычайных унутры Беларусі вось гэтае вызваленне, ну, скажем так, как бы вау-эфект. Для амерыканцаў, сярэднестатыстычных амерыканцаў, пытанні беларусаў таксама як і пытанні сярэднестатыстычных беларусаў, што адбываецца ў Амерыцы. Ну так, ну я да таго, што калі б вайну з Іранам выйграў, вау, ну, Трамп конечно, молодец. А там что? Ну і гэта можна было б прадаць пры жаданні, але Трамп патрабаваў такіх гучных перамог, там і рада міру ён там стварыў, і яшчэ і Грэнландыю далучыць з Канады там у якасці 53-го і 52-го штату. Ну, канешне, вось гэты папулізм і Трамп, ягоная адміністрацыя, яны сталі ахвярамі вось гэтага папулізму, вырашэння ўсіх праблем глобальных на ура. Але яшчэ раз падкрэслю, для адміністрацыі Трампа, для таго ж Рубіо, і ўсё ж такі там ёсць усходні дэпартамент у Дзярждэпе, вырашэнне беларускага пытання не толькі ў кантэксце вызвалення палітычных вязняў, але таксама у стварэнні такой хаця б нейкай геапалітычнай прасторы для манёвру Лукашенка, як бы мы да яго не ставіліся, гэта магла бы быць прыярытэтнай задачай. Але мы бачым, што ўвогуле Штаты выходзяць з Еўропы. Яны застаўляюць праблемы, пакідаюць праблемы бяспекі Еўропы самім еўрапейцам. Гэта звязана і з вывадам часткова кантынгенту амерыканскага з Польшчы. Гэта і фактычна заявы пра тое, што мы не будзем вам гарантаваць ніякай бяспекі. Гэта і перагляд функцыянавання НАТО і гэтак далей. Канешне, гэта сведчыць пра тое, што прынамсі гэтую адміністрацыю Трампа перастаюць хваляваць праблемы бяспекі самой Еўропы. Пра што было заяўлена яшчэ нават на пачатку другога тэрміна Трамп. І ў гэтым таксама з'яўляецца адна з праблем, асабліва калі Еўропа заяўляе, што яны не пойдуць шляхам Трампа, неяк не будуць злагоджваць палітыку дачынення да Лукашенка. Калі не, то мы таксама перастаем займацца вызваленнем палітычных вязняў, вырашэннем праблемы Беларусі, вырашаць яе самі.
Павел, а может быть мы, ну, как бы сами себе накручиваем и придумляем страхи для себе, ну, потому что мы, конечно, хочем, каб люди як хутчэй выходили, а в ідэале і каб рэпрэсіі спыніліся і гэтак далей. Але ну, с аднаго боку узгаданы ўжо Дзяніс Кучынскі кажа, что не так зразумелі словы, яны былі сказаны про тое, что ну вот как-то адклаўся візіт абяцаны яшчэ, вот, так мы узгадали у траўні, а до гэтага часу з другого боку нават Валерый Кавалеўскі, вот здавалася б уже апанент офіса, але таксама піша про тое, что не трэба нагнетаць. Справа ў тым, что такого конкретно вызначанага графіка про поездак нема. Ну, мне тады не зразумела ввогуле, навошта Коўлу тэлефанаваць і нешта тлумачыць Ціханаўскай, калі ёсць свая праграма, калі ёсць нейкая свая стратэгія, навошта гэта было рабіць, незразумела, навошта гэта было ввогуле публічыць. Так, калі гэта ну, была проста фармальная размова без нейкага глыбокага кантэксту, што захацелася сенсацыі, што няма пра што больш пісаць. Ну і другі момант, калі ёсць ну, нейкае бачанне і ёсць праблемы, то мне падаецца, адміністрацыя Трампа ну, і Дзярждэп павінен праводзіць тады сябе больш адказна, ну, выступіць нейкі, даць прэс-рэліз, а не выдаваць інфармацыю праз нейкія трэція рукі, якія потым яшчэ і накідваюць дадатковую незразумелую інфармацыю, якая потым інтэрпрэтуецца так, як яна інтэрпрэтуецца. Мы інтэрпрэтуем інфармацыю. Безумоўна, у мяне няма інсайду. Там, мне Коул там, не патэлефанаваў, не патлумачыў, што там адбываецца. Ён патэлефанаваў у офіс. Тады падавайце канкарэктную інфармацыю. Тады пытанне да офісу, навошта яны падаюць такую некарэктную інфармацыю, якая потым уздымае шэраг пытанняў, якая потым яшчэ можа ну, нейкім чынам у інфармацыйным кантэксце адбіцца на іншых працэсах. Ну, тут ужо, ведаеце, да тых, хто гэта такую інфармацыю выдае. Мы, вы і я, мы аналізуем то, што мы атрымалі ў публічнай прасторы. Ну, тым не менш, да, мы у любым выпадку мы вернуліся да аналізу тых праблемаў, якія адбываюцца і тых, ну, скажем так, небяспек, якія могуць узнікнуць з таго ці іншага дзеяння. Калі дазволіце, калі б усё было добра, і сапраўды працэс бы развіваўся, і Лукашенко атрымаў хаця б часткова тое, што ён чакаў, то ніякіх бы званкоў Кола Ціханаўскай б не было. І ввогуле гэтай бы сітуацыі не было. Факт ёсць, палягае на тым, што ну, Коул вымушаны быў ну, падаць інфармацыю, што працэс зайшоў у нейкую сітуацыю, з якой пакуль няма выхада. Ці ён будзе там праз месяц, яго не будзе, мы не ведаем. На пачатку ўсё ішло вельмі аптымістычна. І вызваленне Андрэя Пачобута гэта таксама было яскравае сведчанне таго, што ну так вось той момант, які ўсе чакалі і вельмі значны для Польшчы, ён вырашаны, але пасля гэтага, паглядзіце, ніякіх зрухаў не ў сэнсе нейкага там злагоджання сітуацыі санкцыйнай, ні нейкага злагоджання сітуацыі палітычнай не адбылося. І як падаецца, што ну, Менск мог даць канкрэтны сігнал ЗША, што пакуль не бачыць сэнсу далейшых размоваў і візітаў, асабліва пасля вось і таго, што пасля вызвалення нічога не атрымалі, ну і пасля візіту Ціханаўскай у Кіев. Мы пойдем далей, тут трошечку поразважаем, якія могуць быць небяспекі, як з іх выйсці. Я просто хотел бы коротко вернуться до вашага допісу з нагоды вось гэтай інфармацыі пра прыпыненне працэсу вызвалення у вашем телеграм-канале. Дарэчы, раю усім подписываться на телеграм-канал Паўла Усова. Вы як вот трэцю, мы две прычыны агучылі. Гэта вось магчымы візіт Ціханаўскай, рэакцыя на яго Лукашэнкі, і другая гэта страта цікавасці Трампа да перамоў з Масквой, ну і адпаведна да Лукашэнкі з гэтай нагоды. І трэцяе, вы пішаце, трэці момант, нельга выключаць, што і Маскву пачалі напружваць гульні Лукашэнкі.
гэта наколькі гэты можа быць сапраўды прычынай важнай? Можа таксама мы не можем нічога выключаць. Мы не ведаем 100%, як там разгортваць сітуацыя, але калі думаю, што Москва разумее, што Лукашенко будзе імкнуцца выкарыстаць слабасці Москвы, як гэта зрабіла Арменія, як гэта зрабіла Молдова, для таго, каб знову адбудаваць хаця б асновы нейкіх кантактаў і камунікацыяў з Захадам. І для Москвы ў гэтым кантэксце страціць яшчэ і Беларусь, калі яна выйдзе з ізаляцыі, вельмі небяспечна, бо ніякіх іншых перамог на сённяшні момант, ані геапалітычных, ані палітычных, ані стратэгічных у Расіі няма. Вайну ва Ўкраіне яна яшчэ не прайграла, але дакладна яна яе ўжо і не выйграе. Яна прайграла свае пазіцыі ў Арменіі, і апошнія выбары, і той факт, што Пашынян застаецца пры ўладзе, нягледзячы на тое, што ў Арменію напярэдадні парламентарных выбараў былі скіраваны агромістыя рэсурсы. Гібрыдная была выкарыстана армянская царква праваслаўная, былі выкарыстаныя рэсурсы алігархічныя, там таксама і партыі паўсталі такія, на кшталт таго, што рабілася у Малдове з алігархамі на чале, сцэнар такі Малдова-грузінскі, і бачым, што гэты праект не ўдалося рэалізаваць, і палітычна няма што прадэманстраваць свайму электарату, атрымоўваецца і палітычным, і вайскова-стратэгічным сэнсе, асабліва на фоне таго, што зараз і бамбяць украінцы, і артэрыю паўднёвую, якая ідзе праз увесь Донбас і звязвае Крым з Расіяй, тую трасу стратэгічную. Фактычна Украіна кантралюе вось гэтыя артэрыі і вынішчае лагістыку. І Пуцін проста разводзіць рукамі, ён кажа, мы перамагаем, калі нават ужо самі блогеры, Z-блогеры кажуць пра нейкую катастрофу і правал у сэнсе абароны паветранай прасторы. І яшчэ на гэтым фоне, калі распачнецца інтэнсіўныя размовы на Беларусь і еўрапейцаў, не ведаю, з якімі там прапановамі прылетаў кіраўнік французскай выведкі ў Беларусь, то, канешне, тут магла б распачацца гульня нават з Лукашэнкам, у выніку якой можна было б выбіць Беларусь з такога лагістычна-палітычнага заплечча Расіі. А дапусціць гэта на сённяшні момант Москва не можа, і яна вось гэтыя спробы камунікацыі зараз можа разглядаць як пагрозы. Хаця на пачатку яна магла ставіцца да іх нейтральна, але разумеючы, што яны могуць прывесці да злагоджання сітуацыі вакол Беларусі, адносінаў да Лукашенка, што ён знову можа стаць рукапаціскальным партнерам, у тым сэнсе, што з ім дзеля гарантыю бяспекі можна яшчэ там і паразмаўляць, і магчыма нават да дэнуклеарызацыі Беларусі, і гэта можа стаяць на павестцы. Гэта для Расіі небяспечна, як калісьці Ельцын з саюзнай дзяржавы ў 96-м годзе зрабіў з Беларусі козыр для перамогі на прэзідэнцкіх выбарах, так і Пуцін можа зрабіць з Беларусі той рэсурс, з якім ён паспрабуе кампенсаваць усе гэтыя страты. Ён, канешне, усяго гэтага не зможа кампенсаваць, асабліва калі вайна будзе скончвацца не на карысць Маскве, то прынамсі хаця б частку вось гэтых стратаў палітычных ён можа кампенсаваць пашырэннем сваёй вайсковай прысутнасці ў Беларусі. Стварэнне базаў яны ёсць, але зараз яны пашыраюцца, тым самым таксама і ў Крычаве, калі мы кажам пра размяшчэнне арэшніка. То бок ён можа павысіць стаўкі і фактычна тады так зрабіць з Беларусі сапраўды адну вялікую вайсковую базу. І таму, каб не дапусціць магчымасці адкрыцця калідора для Лукашенка, там такой хаця б дзірачкі не в акна на захад, а дзірачкі, як ён можа шмыгнуць,
то Путін можа спрабаваць і Масква можа спрабаваць цалкам зачыніць гэтыя магчымасці. Так, ну вось панначка у каментарах піша, што піша ў дакладненні, што маўляў званок Коула Ціхановскай быў у траўні, Ціхановскай да візіта ў Кіеў. Коул павінен быў прыехаць у Беларусь у траўні, а візіт Ціхановскай адбыўся 25 траўня, што маўляў нестыкоўка. Ну так калі верыць і з Кучынскаму, то размова з Reuters была таксама пэўны час таму і пра падзеі, якія былі ў траўні менавіта, і нібыта Ціхановская і казала, што затрымліваецца візіт Коула там на пэўны часы. Про гэта тут ужо гэта, скажем так, даты, я думаю, і перыяд, калі гэта ўзнікла, не мае значэння, калі мы кажам пра тое, што гэта ўжо сталася фактам рэчаісным. А што там першаснае было, это ўжо не так па сутнасці важна. І спадар Павел, калі вот паглядзець далей, калі ўсё ж таки наши перасцярогі сапраўды здзейсняцца і запавольванне гэта альбо зацягнецца, альбо ўвогуле перайдзе ў поўнае спыненне кантактаў і перамоўнага працэсу, што далей? На каго разлічваць? На Европу ці на каго, ці як? Я думаю, што калі гэта працэс сапраўды спыніцца, то, па-першае, знову пачнецца эскалацыя сітуацыі на мяжы і з Польшчай, і з Літвой, і гаворка будзе весціць не толькі там пра кантрабандысцкія зонды, магчыма, знову вяртанне мігрантаў. У такой сітуацыі ідэальны, які мог бы быць разлік, што сапраўды нашыя суседзі, тая ж Польшча, ўсё ж такі ўключыцца ў працэс выбудавання каналаў камунікацыі, каб прынамсі сітуацыя не пагоршылася. Так, не толькі там з палітычнымі вязнямі, а таксама сітуацыя не пагоршылася б на мяжы, і нейкім чынам размарозка дыпламатычных адносінаў была б лепшай у гэтым кантэксце, лепшым выхадам. Але тут пытанне ўжо палітычнай волі Варшавы, якая пакуль яшчэ не гатова ісці на нейкія там такія сур'ёзныя крокі, альбо хаця б такія сустрэчы, кантакты міністраў замежных справаў лукашэнкаўскага і польскага. Тое ж самае можна было б зрабіць з боку Літвы. Але я не бачу пакуль ніякіх сігналаў, што да гэтага ідзе. Сітуацыя, яна замарожана, яна ніяк не змянілася, я ўжо не кажу пра Брусэль. А гэта азначае, што, канешне, хваля рэпрэсіі, хваля ціску, яна не будзе зменшацца. Там ужо павялічваць няма куды, бо і так ужо прастора ўся зачышчана, але ўзровень рэпрэсіяў і ціску ў дачыненні да людзей, ён застанецца вялікі, магчыма, павялічыцца колькасць палітычных вязняў зноў. Яшчэ раз падкрэслю, зараз мы назіраем усебаковую мілітарызацыю грамадства. Я ўжо там не кажу пра рэгулярныя вучэнні, а тое, што ўжо там абвяшчаюцца зборы для дзяцей, лагеры вайскова-патрыятычныя, там хіба 148, так казалася пра тое, што будзе такіх пляцовак вайскова-патрыятычных лагераў для дзяцей сярэдняй школы, і зборы там амаль на месяц для падлеткаў да прызыўнога ўзросту. Гэта 10-класнікі, 11-класнікі, якія праходзяць таксама розныя спецыяльныя курсы, падрыхтоўку на розных палігонах і ў вайсковых частках. Гэта ўсё мы маем дачыненне з пашыранай мілітарызацыяй, што само па сабе небяспечнае. Там не кажу тое, што там Лукашенко рыхтуецца да вайны, але гэта сведчанне таго, што мы маем дачыненне з рознымі механізмамі прамыўкі мазгоў, не толькі рэпрэсіі, але таксама ідэалагізацыі, мілітарызацыі, бо ж падчас гэтых усіх збораў адбываецца інтэнсіўная прамыўка мазгоў, хто вораг, так, што там НАТО, Украіна і гэтак далей. Вось гэта небяспечна. Усё гэта ва ўмовах растучай ізаляцыі, немагчымасці візаў атрымання, немагчымасці інтэнсіўных выездаў, хутчэй
хуткага перасячэння мяжы. Усё гэта стварае, канешне, вось такую інфармацыйную бурбалку, і якая небяспечна для беларускага грамадства, перш за ўсё. Ну, ўсё ж таки варта азначыць, што візы, калі ёсць з імі атрыманне праблемамі, ну, прынамсі, па тлумачэнні еўрапейскіх дыпламатаў, яно звязана з тым, што па рашэнні рэжыма было значна скарочана колькасць консульскіх супрацоўнікаў. Там не ў гэтым жа гаворка. Зараз па сутнасці немагчыма запісацца у амбасаду ці ў кансулят і стаць у чэргу, бо ўсе гэтыя чэргі электронныя скупляюцца спекулянтамі і так адмысловымі фірмамі, якія потым патрабуюць у сярэднім 500 еўра, каб проста за свае паслугі. І па сутнасці гэта ўжо абмяжоўвае на масавым узроўні магчымасці атрымання візаў, велізарныя кошты. За што? За тое, што на месяц, на 2, на паўгады адкроюць нейкі там шэнген, і то могуць не ўпусціць яшчэ. Таму тут ужо праблема не у самім консульскім там апараце, а праблема ў арганізацыі працэдуры і працэсу. І ён стаў не звязаны, мне падаецца, з колькасцю супрацоўнікаў, бо гэта праблема звязаная, там палякі кажуць, што там у нас скарацілася, не ведаю, наколькі там скарацілася колькасць консульскіх працаўнікоў іншых амбасадаў. Гэта агульнасістэмная праблема, якую ніхто не збіраецца вырашаць па простай прычыне, што беларусы сталіся зроўненымі з расейцамі. Навошта мы будзем там нешта рабіць для беларусаў выключэнне з візамі, калі яны такая ж самая пагроза, як і расейцы. Ну, ўсё ж таки не ва ўсіх выпадках, таму што калі казаць пра Польшу, вось буквально колькі дзён таму была зменена форма падачы дакументаў, новыя правілы, і спрасцілася ўсё, ну, прынамсі, на гэтым этапе. Паглядзім, там далей гэтыя махляры адаптуюцца. Я кажу, з размову з людзьмі з Беларусі, якія вось лічаць, што мы лепей у Кітай паедзем, прасцей, танней і хутчэй, чым мы будзем там рабіць і змагацца з бюрократыяй. І гэта якраз, на жаль, уплывае, калі мы кажам пра сярэднестатыстычнага, нейкім чынам стварае непаразуменне, чаму Еўропа так да нас ставіцца, і, канешне, гэта выкарыстоўвае прапаганда, на жаль. Ну, чаму Еўропа так ставіцца? Тут таксама можна разважаць, у іх ёсць свае меркаванні, пытанні нацыянальнай бяспекі, падыходзь, бачанне ніхто не адмяняў. Давайте на завяршэнне ўсё ж таки не паспелі ўсе тэмы запланаваныя мной, прынамсі, абмеркаваць, але мяне зацікавіла вот ваше выказванне про тое, што калі раптам працэс перамоўны Вашынгтон-Мінск спыніцца, то гэта прывядзе аўтаматычна не толькі для спынення вот этого працэса вызвалення выхадаў палітвязняў на волю, але і эскалуе сітуацыю на мяжы, і это ввогуле падвысіць нейкую такую радыкалізацыю рэжыма і яго удачыненні да еўрапейскіх суседзяў. Можа, бо мы ж бачылі, што таксама адначасова з распачаццём гэтага працэса перамоўнага з ЗША, прыездамі Колам, сітуацыя на мяжы, калі мы кажам пра мігрантаў, яна палепшылася. То бок радыкалізацыя, знову вяртанне гэтых мігрантаў можа прывесці да таго, да чаго, якой сітуацыі мы знаходзіліся да лістапада, калі па сутнасці ўсе межы з Польшай былі зачыненыя, закрытыя, там адзін пераход заставаўся. Тое ж самае можа адбыцца з Літвой. То бок знову будзем паўторваць тое, што мы праходзілі ў дачыненнях з Беларусь, Літва і Польшча да канца 2026 году. І гэта ніяк не палепшыць сітуацыю з бяспекай, гэта знову ніяк не адаб'ецца на стабільнасці рэжыму, гэта адаб'ецца выключна на сітуацыі простых беларусаў. Бо ўсё, што зараз не вырашаецца ў стратэгічным, так, давайте разважаць, што ў кантэксце вырашэння стратэгічных пытанняў, змены рэжыму,
на сённяшні момант ніякія механізмы не працуюць. Это не будзе працаваць ні дыялог, не будзе працаваць ні эскалацыя, ні ізаляцыя. Рэжым застанецца, пакуль застанецца рэжым у Расіі, ён можа злагодзіць сваю ўнутраную палітыку, можа яе абвастрыць. Але рэсурсаў ні ў Еўропы, ні тым больш у апазіцыі, каб змяніць рэжым і сітуацыю цалкам у Беларусі, няма. Мы можам толькі змяняць лакальныя элементы, паляпшаць сітуацыю з палітычнымі вязнямі, паляпшаць сітуацыю камунікацыі і мабільнасці беларусаў, калі мы кажам пра прыезд беларусаў за мяжу, паляпшаць у лакальным сэнсе сітуацыю беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой. Таксама для ўсіх было б добра вяртанне консульскіх паслугаў гэтых беларускіх амбасадаў. Для ўсіх было б добра. Як і ў кантэксце размарозкі дыпламатычных адносінаў, так і ў кантэксце стаўлення таго ж рэжыма да эміграцыі. Гэта ўжо такі крок, нават не лакальны, больш лакальны, які б усё ж такі палепшыў сітуацыю сярэднестатыстычнага эмігранта. Нашу сітуацыю б гэта б не палепшыла, мы засталіся б там экстрэмістамі і, канешне, б не карысталіся ніякімі паслугамі, але агульна, калі мы кажам пра інтарэс супольны, агульны інтарэс у кантэксце немагчымасці змяніць сітуацыю ў Беларусі, давайце змяняць тое, што можна змяніць. І, канешне ж, у пазітыўным накірунку і ўсё ж такі адчыняць больш Беларусі зноў на захад. І ў гэтым аспекце, так як і дээскалацыя сітуацыі на мяжы, яна пазітыўна для двух бакоў. Гэта не азначае, што Лукашенко і спецслужбы лукашэнкаўскія і расійскія не будуць праводзіць спецаперацыі, нейкія там правакацыі. Яны будуць, але агульная сітуацыя, яна можа палепшыцца для двух бакоў і для грамадзянаў Польшчы і Беларусі. Вось у гэтых лакальных тактычных кірунках трэба і варта было б нешта рабіць. А дзеля таго, каб гэта штосьці зрабіць, канешне, неабходна камунікацыя. Неабходна разуменне, што ні заўтра, ні паслязаўтра, ні праз 2 гады рэжым не зменіцца. Яшчэ ёсць момант, калі Лукашенко там раптоўна памрэ, але гэта ўжо іншая гісторыя. Але ў кантэксце склаўшыся стратэгічнай сітуацыі на сённяшні момант мы можам паляпшаць толькі нейкія абмежаваныя кірункі функцыянавання беларускага грамадства. Іншая справа, наколькі мы тут і там, скажем, дэмрух, структуры любыя, пачынаючы там з аднаго боку там Ціханаўскай і Пазняка, з другого боку там, я не ведаю, Кавалеўскага, Цапкалы, могуць уплываць на... Можна тлумачыць. Трэба тлумачыць. Трэба... Ёсць на сённяшні момант у пазіцыйнай серадовішчы 2 кірунка. Гэта кірунак поўнай ізаляцыі, які ўвесь час даносіцца, і гэта з'яўляецца такім кірункам флагманскім, так? Бо гэта робіць прызнаныя на захадзе апазіцыя, тая ж Ціханаўская, коордынацыйная рада, давайце санкцыі, больше санкцый, ура санкцыям, давайце абмежаванасці. Мы думаем пра беларусаў, таму давайце больш санкцый, яны вызваляць палітычных зняволеных. Вось гэта асноўной фундаментальны характар дзейнасці офіса. Гэта не мой крытычны падыход, і яна такая рэчаіснасць. Вы з гэтым пагадзіцеся, што вось гэта асноўная нарацыя. Іншых тлумачэнняў гэтыя людзі, як мне падаецца, не даюць. Я, прынамсі, не чуў пра гэта. Што давайце, можам, візавы рэжым спуросцім, давайце, можа, неяк злагодзім сітуацыю, каб беларусы маглі лепей выязджаць і гэтак далей. Гэтага я не чуў, не бачу. Ёсць не фундаментальны, не мейнстрымавы кірунак, да яго там па-рознаму могуць ставіцца і казаць, што гэта там ледзь не арбітры рэжыма Лукашенка, у рэчаіснасці гэта арбітры агульнанацыянальнага інтарэсу. Што ні Лукашенка не стане добра ад таго, што там беларусы будуць больш выязджаць там на захад, нават па тыя ж самыя закупы, там, як гэта было да 2020 году. Лукашенко ні горш, ні лепей не станець ад таго, што вернецца чыгуначнае спалучэнне Варшава-Менск, Менск-Вільнюс. Не пагоршыцца ад гэтага пытання бяспекі нацыянальнай ні ў Польшчы, ні ў Літве. Не пагоршыцца.
і чаму не настойваць на вось якраз такі рэалізацыі тых праектаў, якія ляжаць у агульным інтарэсе, таксама тых же літоўцаў, таксама і тых же палякаў. Адначасова прэм'ер там Латвіі заяўляе, што мы там цалкам зачынім мяжу, там не будзе ніякага транзіту і гэтак далей. То бок тут тое, што мы зразумела, мы не можам прымаць рашэнні і ўплываць у сэнсе, як там гэтыя рашэнні будуць прымацца. Але публічна гэта тлумачыць, на форумах гэта тлумачыць, куды там запрашаюць таго ж Латушка ці таго ж тую ж Ціхановскую. Не, публічнай прасторы яны пра гэта маўчаць. У публічнай прасторы на форумах я ні разу не чуў, што вось трэба праводзіць вось такую палітыку. Так, у інтэрв'ю беларускім медыям, якія там на захадзе ніхто не чытае і іх не тлумачыць, яна можа там распавесці, што мы за пашырэнне там кантактаў, камунікацыю. У сэнсе там недавно яна казала пра вяртанне чыгуначнага спалучэння. Гэта пасля таго, як даволі доўга там той же і Пазняк, і я, і Кавалеўскі казалі пра тое, што гэта нікаму не нашкодзіць. Давайте хаця б гэта зробім. Это добра будзе для беларусаў. Гэта ж мейнстрімавыя апазіцыйныя структуры, яны ж маўчалі. На публічнай прасторы, на еўрапейскіх пляцоўках, яны ж ездзяць у еўрапейскі савет, у еўрапарламент. Нідзе не гучала пытанне, давайте ўсё ж такі выбарчы падыход да беларусаў стасаваць. Не зраўнівайце беларусаў з расейцамі. Нідзе гэтага не гучала. Наадварот гучала, давайте ў санкцыях мы зраўняем беларусаў з рускімі. Ну, калі ласка, вось і зраўнялі. Ну, будзем спадзявацца, што некалі мейнстрымам стане тое, што сёння лічыцца не такой нецікавай і, можа быць, нават здрадніцкай пазіцыі, але часы мяняюцца і бачанне менш. Для каго мне цікава? Ну, я так... Ну, хтосьці можа сказаць, што там, што вот хочуць там пайсці насустрач рэжыму, там здрадзіць 20-му году. Тое, што робіць там і вольная Беларусь, та ініцыятыва Кавалеўская, гэта прадстаўленне нацыянальных інтарэсаў беларускага грамадства. Каго здрадзіць? Ціхановскую здрадзіць? Так яна першая ўсіх здрадзіла у 20-му годзе. А зараз зляпілі за яе нацыянальнага лідера. Ёсць нацыянальны інтарэс, які будуецца на тым, каб проста прынамсі была прастора для беларусаў захавання беларускасці ў самой Беларусі на ўзроўні той інтэнсіўнай русіфікацыі, якая адбываецца, каб не было эскалацыі таксама на межах і не з Украінай, не з Польшчай. Гэта здрада якіх інтарэсаў? Каго інтарэсаў? Можна так падумаць, што там хтосьці хоча, каб сапраўды вайна была там з Беларусю. Я думаю, што гэта нават Лукашенко не хоча. І мы павінны, канешне, рабіць шмат таго, каб сітуацыя не пагаршалася. Вось які прыярытэт зрабіць тое, каб сітуацыя беларусаў у Беларусі не пагоршылася, каб сітуацыя з Беларусю хаця б у тым кантэксце геапалітычным не пагоршылася, каб там ужо, ну, канешне, знову мы не можам шмат у гэтым зрабіць, але проста спрабаваць нейкім чынам маніпуляваць падзеямі 20-го году. Мы жывём у 26-м годзе, мы жывём ва ўмовах вайны, мы жывём ва ўмовах, калі знішчаецца беларуская дзяржаўнасць. А тут нехта будзе ездзіць і казаць пра тое, што мы там ідэалы. А якія ідэалы ў 20-м годзе былі? Вы можете мне сказаць? Якія вось ідэалы былі? У 20-м годзе ідэалам было тое, што агучыла Ціхановская мудрая Москва. Сумленныя выбары было ідэалам для большасці людзей. Сумленных выбараў незалежнай у краіне, якая не з'яўляецца незалежнай, не можа быць. Ну, для гэтага трэба, безумоўна, незалежнасць і свабодныя выбары правесці. Дзякуй вялікі. Павел Усаў быў у эфіры Еўрарада. Подписывайтеся на яго тэлеграм-канал і на YouTube канал Еўрарада. До сустрэчы. Жыве Беларусь.